Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знов вітати вас у телекавярні «Вечерній Віцебск». Усіх таксама вітаю. Сяржук, добрый вечер. Ну вось сёння чацвер, а гэта значыць, што зноў мы сустракаемся ў рамках нашых курсаў па гісторыі, так? Так, сёння чацвер, які у нас? Здаецца, чацвер. Так, у нас працягваюцца курсы. Тэма будзе, ну мы ведаем з табой тэму, тэма цікавая, складаная, ну але у нас ёсць вядомыя ўсім эксперты, якія нам дапамогуць разабрацца з гэтай тэмай. Таму што гэта тэма абавязкова была ў падручніках па гісторыі ў школе, але гэта было так даўно ў тваім выпадку і ў маім нават ужо таксама, што трэба нешта ўзгадаць, нават пагартаць зноў гісторыю. Ну так, таму што будзе шмат яшчэ нагляднага матэрыялу, можам паглядзець і даведацца шмат чаго цікавага. Спачатку мы даведаемся, што цікавага будзе адбывацца заўтра ў Віцебску з нашай афішы, а ўжо потым будзем сустракаць нашых знакамітых гасцей. Витебский областной краеведческий музей представил выставку графических работ Елены Чуйковой «Графическое настроение». Автор приглашает в путешествие по современному Витебску. В экспозиции работы, выполненные в технике промышленной графики. Представлен меняющийся портрет города с его архитектурными памятниками, известными и неизвестными городскими пейзажами, образами городской жизни. Республиканский проект под названием «Мро и крылы» расположился на нескольких выставочных площадках города. Художественный музей и Центр современного искусства знакомят с творчеством профессиональных художников по текстилю из Минска, Гомеля, Витебска, Полоцка, Гродно, Бреста. Представлены работы молодых авторов, а также студентов. Около сотни работ разных по форме и технике связаны темой птиц, мечтами о полете и символичным образом свободы. В культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо» города Витебска-Двина выставка работ победителей и призеров международного детского конкурса «Мы – дети космоса». Этот проект вызвал большой интерес во всем мире. За 4 года в нем приняли участие более 20 тысяч юных художников из 27 стран. Колосовский театр 17 вересня запрашае на спектакль «Леониды не вернутся на землю». По роману Владимира Караткевича «Нельга забыть». Інсцэніроўка і пастаноўка Міхася Краснабаева. Пачатак о 19-й гадзіне. Ну што ж, мы ўсё ж такі прадставім нашых знакамітых, як ужо сказаў Іван, гасцей. Гэта кандыдаты гістарычных навук, дацэнты Дзяніс Юрчак і Анатоль Дулаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Шмат у нас перыядычных выданняў тут на стале ляжыць, але адразу скажам, што гэта не арыгіналы, напэўна. Гэта ўжо зробленыя копіі сучасныя, але гэта можна лічыць рэмпрынтнымі выданнямі ў чымсьці, таму што ёсць, то ёсць. То ёсць. Ну і адразу класічна пойдзем, якая ў нас сёння тэма. Тэма нашай лекцыі. Мы пачнем з таго, што сёння ў нас 16 верасня, заўтра у нас 17 верасня, таму дата знакавая ў гісторыі Беларусі, у тым ліку ў гісторыі Віцебшчыны. У сувязі з гэтым сёння мы паспрабуем звярнуцца да тэмы заходняй Беларусі, увогуле прасачыць гэты феномен, як так сталася і увогуле чаму менавіта на Віцебшчыне таксама пра гэта варта казаць. Зразумела, што Віцебск гэта адно, але ўсё ж такі Віцебская вобласць гэта даволі значная тэрыторыя па плошчы, а галоўнае, што яна расцягнута па сутнасці з усходу на захад Беларусі, і таму ў многім лёс усёй Беларусі паўтараўся вось на прыкладзе яе паўночнай частцы, у прынцыпе якраз на прыкладзе Віцебшчыны, таму што нездарма Віцебшчына на той момант была таксама падзелена, хаця варта улічваць, што Віцебская губернія раней мела крыху іншыя межы, яны выходзілі за межы, ну і вобласць увогуле можна лічыць, што на калі губернскі падзел браць, то на тэрыторыі вобласці знаходзілася, здаецца, калі зараз не памыляюся, 4 розныя губерні. Таму будзем ўсё ж такі абапірацца ад сучаснай тэрыторыі і будзем заходзіць з таго, што ў выніку рыжскай мірнай дамовы, у якой Беларусь не ўдзельнічала, хаця, канешне, правы былі дэлегаваны
дэлегацыі РСФСР, але тым не менш прамых прадстаўнікоў Беларусі там не было. У выніку гэтага частка Віцебшчыны, прыкладна трэцяя частка заходняя, яна па лініі сучаснай лініі Верхнедзвінск, Дзесна і далей на поўдзень, яна дайшла да міжваеннай Польшы. У сувязі з гэтым лёс на працягу да 1939 года лёс заходняй частцы і заходняй частцы Віцебшчыны ён разгортваўся зусім па-іншаму. Хаця вось нават рыхтуючыся да гэтай перадачы, тут мы можам зазначыць, што так сталася, што прыкладаў непасрэдна лакальных у нас не так шмат. Нават калі ўзяць шматтомныя выданні, якія ёсць, манаграфіі, нават узяць хаця б акадэмічнае выданне гісторыі Беларусі, 6-томнік, паглядзець там том 5, ну там сторонок, напэўна, 70, а то і больш, наколькі зараз памятаю, прысвечана непасрэдна заходняй Беларусі. Віцебскіх прыкладаў, непасрэдна звязаных з сучаснай вобласцю, там не так шмат. Чаму? Ну, таму што, па-першае, заходняя Беларусь на той момант, і гэта факт, гэта такі сельскагаспадарчы прыдатак другой Рэчы Паспалітай, так званы. А улічваючы асаблівасці Віцебскага рэгіёна, ну, па сутнасці, адсутнасць буйных гарадоў. Ну, на тэрыторыі Віцебшчыны ў заходняй Беларусі не было такіх буйных, вялікіх знакавых гарадоў, як Гродна, як Брэст, як Ліда, дзе разгортваліся асноўныя падзеі, як той жа Баранавічы, важны чыгуначны вузел і гэтак далей. І у выніку атрымоўваецца, хаця ў нас, канешне, былі знакавыя гістарычныя гарады, мы не будзем закцэнтуем увагу, што той жа Браслаў, Паставы, Глыбокая, гэта якраз заходняя Беларусі ёсць, і яны знаходзіліся па той бок мяжы. Але буйных прамысловых прадпрыемстваў, дзе было б шмат рабочых, якія маглі б выступаць, ну, нездарма тэарэтыкі марксізму і ленінізму казалі, што якраз пралетарыят гэта рухавік любых выступленняў. Ну, такіх буйных прадпрыемстваў не было, і атрымоўваецца, што нават у заходняй Беларусі Віцебшчына ў чымсьці гэта яшчэ аграрны прыдатак і аграрнага краю ў чымсьці, калі так абагульняць. І ну, пэўныя нюансы, вось гэта сітуацыя, яна адбівалася на агульным лёсе. Давайте нават паглядзім, напэўна, карты заходняй Беларусі, каб заходняй Віцебшчыны, каб уявіць. Вось мы бачым, па-першае, лінія размежавання на поўначы Беларусі, як яна праходзіла, пачынаючы ад Верхнядзвінска і далей побач з Дзесной якраз уніз. Вось тое, што на левы бок ад экрана, гэта заходняя Беларусь, заходняя Віцебшчына, якая апынулася ў складзе другой Рэчы Паспалітай. Калі можна і, напэўна, другую карту ўключыць, яна больш такая павялічаная. Вось яна, наша заходняя частка. Прычым, спачатку землі заходняй Віцебшчыны апынуліся ў складзе Віленскага краю і Наваградскага ваяводства, Навагрудскага, а затым апынуліся поўнасцю ў складзе Віленскага ваяводства. Прычым асноўнымі павятовымі цэнтрамі спачатку былі Дунілавічы, а потым Паставы, гэта адпаведна рэгіён вакол Пастаў, затым тэрыторыя Глыбокага, Дзесны, асноўны павятовы цэнтр гэта Дзесна. Браслаў быў павятовым цэнтрам, і часткова беларускія землі знаходзіліся у складзе Свянцянскага павета. Вось асноўны адміністрацыйны падзел таго часу. Дарэчы, на той карце, якую мы глядзелі, чамусьці Глыбокая пазначаны як адміністрацыйны цэнтр, але мы дакументальнага пацверджання гэтага не знайшлі, непасрэдна як павятовага, магчыма, гэта ўжо памылка ў самой карце. Але трэба удакладніць, але тым не менш... Можа, ўсё ж такі не здарма, калі пазначылі? Магчыма, ўсё магчыма, чыста тэхнічна. Ніколі нельга выключаць чыста чалавечы фактар. Памылкі, на вялікі жаль, трапляюць і ў сур'ёзныя навуковыя выданні, і не толькі ў сур'ёзныя... Не памыляецца той, хто нічога не робіць. Добрая адмазка. Эксцэс выканаўцы. Пытанне толькі хто дзе касяк дапусціў, касякі паўсюдна магчыма. На вялікі жаль. Як ёсць. Таму гэта тое, што мы ўбачылі, ў прынцыпе, заходнюю частку Віцебшчыны, якая апынулася ў складзе заходняй Беларусі. У агульным, у прынцыпе, можна
увесь лёс заходняй Беларусі, вось тое, што Іван казаў сёння, тое, што было ў школьных падручніках, гэта ўсё можна распаўсюджваць і пашыраць у тым ліку на нашай землі, але на вялікі жаль часцей у падручніках, не на вялікі жаль, так сталася. Чаму так сталася? Гэта ўжо іншая прычына. Не так шмат прыкладаў якраз з нашых земляў, хаця яны таксама ёсць. Ну, мы ўсё кажам заходняя Беларусь, але гэта ж назва неафіцыйная. Гэта не афіцыйна, но гэта больш такая. Але яна існувала з пачатку 20-х гадоў. Правда, сапраўды, ў афіцыйных польскіх дакументах ўжывалася назва Крэсы ўсходня. Дачадзенне да далучаных у рызе ў 21 годзе земляў. А вось такое паняцце ўсходняя Беларусь, частка, якая засталася вось па гэтую мяжу, яна была такая назва ці не? Ці толькі пра заходнюю Беларусь так казалі? Да. Ну, на побытавым узроўні, напэўна, казалі і так. Але атрымлівалася, у нас была Беларусь савецкая, Так. ССРБ, БССР. Так, і былі беларускія землі, які ўваходзілі ў склад РСФСР, але ў выніку двух збуйненняў, памятаеце, у 24 годзе Віцебшчына выйшла ў тым ліку, потым у 26-м другое збуйненне. Як бы сфарміравалася тэрыторыя савецкай Беларусі, якая праіснавала да 39-го года. Але пачалося ўсё з чаго? Трэба, напэўна, хаця б нейкія даты. Вытокі. З якога З чаго пачнем? Ну, пачалося, напэўна, з адраджэння польскай дзяржавы у лістападзе 18-го года, і палякі ставілі мэтаю адраджэння Рэчы Паспалітай у межах 1772 года. Ну, увогуле, гэтая мэта чырвонай ніткай, так, сапраўды, да першападзелу праходзіць праз увесь польскі нацыянальна-вызваленчы рух, пачынаючы з канца 18-го, фактычна, стагоддзя, і завяршаючы, урэшце, 18-м годам. І, як вы памятаеце, са школьнага курса, напэўна, разгарнулася польска-савецкая вайна, вынікам якой стаў гэты самы Вайна таксама рыжскі мір. разгортвалася па-рознаму, таму што трэба ўлічваць тое, што і быў славуты паход Тухачеўскага, Ледзьве Варшаву не ўзялі. Па сутнасці мог узяць Варшаву, прычым зноў ж такі на той момант савецкае кіраўніцтва былі розныя падыходы, у тым ліку сярод савецкіх кіраўнікоў, але многія разлічвалі, што ёсць магчымасць узняць сусветную рэвалюцию. Мы на зависть всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови, Господи благослови. Ну, разлічвалі на тое, што мы, дакладней, чырвоная армія пераходзіць межы Польшы ці не Польшы, і ўжо мясцовы пралетарыят у падтрымку рабочых і сялян, якія ўзялі ўладу тут, яны падтрымаюць. Ну, тут з Польшай выйшаў пэўны правал, улічваючы тое, што ўсё ж такі не улічвалі класавы фактор, не улічвалі нацыянальны. І спрацавала крыху іншае, і больш таго, гэты паход Тухачеўскага скончыўся сур'ёзнай паразай, у выніку чаго потым прыйшлося падпісваць ганебны, сапраўды ганебны рыжскі мір, паводле якога раней адваяваныя вызваленыя землі, якія былі абвешчаны ў складзе беларускай савецкай дзяржаўнасці, яны апынуліся па-за межамі Беларусі, у выніку разам з заходняй Украіны, разам з заходняй Украіны. Ну, увогуле, калі адштурхоўвацца ад 17 верасня, можна сказаць, 17 верасня 39 года, што гэта, па сутнасці, завяршаючы этап фарміравання тэрыторыі беларускай савецкай дзяржаўнасці, беларускай савецкай рэспублікі, таму што, як Анатоль Мікалаевич уже зазначыў, адна справа абвяшчэння, 100 год мы не так даўно, ў 19 годзе святкавалі беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, але другая справа ўтрымаць гэтую дзяржаву, аднавіць яе, і аднавілі падчас таго ж самай савецка-польскай вайны. Потым сапраўды было два ўзбуйнення, но гэтым узбуйненнем 24-го нас больш цікавіць адносна Віцебшчыны. Тут увогуле, напэўна, трэба асобную перадачу прысвяціць і паклікаць спецыяліста. Нашего выпускніка, які сёння працуе ў Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі наук, абараніў кандыдацкую дысертацыю, Александр Барановская, ён ужо быў у гэтай студыі. Так, і яго дысертацыя якраз і прысвечана фарміраванню тэрыторыі. Таму тут гэту тэму трэба асобна, калі ён будзе ў Віцебску, я думаю, будзе магчымасць запрасіць яго ў студыю. Але таму 39 год гэта, па сутнасці, трэці этап фарміравання тэрыторыі, у выніку
Ну, амаль. Збольшого Амаль што, да. утварылася сучасная тэрыторыя. Ну, чаму амаль? Таму што Беласток на той момант знаходзіўся у складзе Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Таксама у выніку пасляваенных ужо абменаў з тэрыторыям там у заходняй частцы мяжа Беларусі крыху змянілася. Але гэта ж... Адсяклі. Але не па Віцебшчыне і той ладно. Як ёсць. Дык вось, таму вынікам савецка-польскай вайны становіцца Рыжскі мірны дагавор, у выніку... Прычым беларуская дэлегацыя, яшчэ раз паўторымся, не брала ўдзелу. В гэтым ні палякі не былі зацікаўлены, ні савецкі бок. Наркам замежных спраў Чичерин казаў, што беларусаў нельга дапускаць, бо яны разбураць нашы канструкцыі. А хто ў Беларусі ў гэты час быў у кіраўніцтве, хто мог бы прыняць удзел? Ці была такая фігура, якая могла б гэта зрабіць? Неяк паўплываць Паўплываць. на гэтыя рашэнні. Ну, з аднаго боку, канешне, Фігуры былі. да, залежнасць Пытанне- была ўжо, а з іншага боку былі фігуры. Александр Пытанне... Чэрвякаў, напрыклад. Нешта таямніца нейкая, Ваня, чуеш? Не, Не называюць. Вельмі- Так адбываецца странна неяк. Ну, пытанне ў тым, што ўсё ж такі варта зазначыць, якая роля належала на той момант савецкаму кіраўніцтву, савецкаму ўраду ў Маскве. Зразумела, што гэта роль савецкае кіраўніцтва тут знаходзілася не на першых месцах і далёка, нават калі яны адстойвалі свае пазіцыі, гэтыя пазіцыі маглі супярэчыць больш агульнай мэтай. Агульнай мэце, і ў выніку зразумела, што стаяла пытанне неабходнасці заключэння міра. І аб'ектыўна, нават калі беларуская дэлегацыя была дапушчана, гэта, ну, насамрэч нічого не змяніла. Гэта магло толькі расцягнуць перамовы і не больш таго. Яна ну, просто лічылася намінальнай, але Ну, яны падстойвалі, канешне, правы беларусаў у пэўных межах, да? Каардынацыі Але з хто б іх РСФСР і слухаў? УССР. Але б сапраўды ніхто б іх не слухаў. Ну, пытанне ў тым, што РСФСР... Палякі з пазіцыі моцна выступалі ў 21 Кіраўніцтва РСФСР таксама не была зацікаўлена аддаваць тэрыторыю, але Вымушаны былі. Вымушаны. На той момант такія абставіны на фронце склаліся, што іншых варыянтаў не было. Гэта быў спачатку як брэсцкі мірны дагавор, які таксама скажем так, туды ехалі не дзеля таго, каб яго на такіх умовах заключыць, але іншага выйсці не было. Гэта быў адзіны магчымы кампраміс на той момант, на вялікі жаль, з вялікімі тэрытарыяльнымі стратамі. А тут другі Брэст. Тут, па сутнасці, адбываецца сапраўды другі Брэст, інакш гэтага не скажаш. Таму так склаліся абставіны. У выніку заходняя частка Віцебшчыны, заходняя Беларусь апынулася ў складзе Польшы. І тут пачынаецца зусім іншае жыццё, вось якраз двух частак. З аднаго боку, тая ж савецкая Беларусь, асабліва пасля ўзбуйнення, гэта ўжо сацыялістычны варыянт, сацыялістычная Савецкая Рэспубліка. З другога боку Палітыка беларусізацыі. на той момант гэта 20-е гады, гэта даволі імклівае развіццё эканамічнае. Эканамічнае, і палітычнае, і культурнае. Ну, наконт культурнага, калі 4 дзяржаўныя мовы, а на тэрыторыі Польшы мова адна была дзяржаўная, і яна, ў прынцыпе, навязвалася і выціснялася ўсё астатняе, як не... ну, гэта мы зараз пра паланізацыю. Гэта мы кажам пра паланізацыю. Ну, гэта Хаця вынік. палякі мелі міжнародныя абавязацельствы. Быў заключаны ў 19 годзе так званы малы Версальскі дагавор, дадатковы пратакол да Версальскага трактата, згодна якому краіны Антанты і Польша дамовіліся, што палякі захоўваюць правы нацыянальных меншасцяў. Правы грамадзянскія, правы палітычныя, правы нацыянальна-культурнага развіцця. Тое ж самае было прапісана ў польскіх канстытуцыях і 21 года, і 35 года. Тое ж самае, дарэчы, і ў Рыжскай мірнай дамове прысутнічала. Але ад самага пачатку палякі не прытрымліваліся гэтых нормаў, не выконвалі. Яны адразу паставілі мэтаю асіміляцыю насельніцтва. Польскі ўрад таго часу, больш, напэўна, не польскі народ, канешне, не будзем, і на народ. калі мы кажам, палякі маем на ўвазе ўладнай структуры. І галоўнае, вось гэта ўладныя структуры на месцах, якія часам нават не каардынавалі сваю дзейнасць з урадам. Таму што у Польшы на пачатку 20-х гадоў дэмакратычнай змянілася шмат, там, дзесятак урадаў, да, 20-е гады. І атрымлівалася, што розныя былі падыходы
две основных линии можно вызначить: на державную ассимиляцию, на уключение белорусов в склад польской державы, и менавіта на национальную ассимиляцию. Значит, не просто их интегровать у державу, але зрабіць з іх поляков. Да, частка польских палітыкаў спрымала беларусаў як людзей нейкай ніжэйшай расы, можна сказаць, як хамаў, некультурнае быдла, якое трэба было вось прасвятліць праз далучэнне да польскай мовы і польскай культуры. Ну і адпаведна, да, просто цікава, як складваўся лёс простых людзей, і ну, ці ёсць нейкія звесткі, хто, скажем так, быў задаволены, напрыклад, ну, вось гэтым падзелам, ці былі такія? Ну, не можаш быць ўсё адным колерам. Ну, так, наконт задаволеных тут была пэўная колькасць задаволеных. У першую чаргу зразумела, гэта падзелены край, гэта падзеленыя сем'і, гэта падзеленыя лёсы на дзве часткі, якія апынуліся па розныя бакі мяжы. Але там шмат кранальнай гісторыі, калі падыходзіць. Але хто можа быць на мяжы больш за ўсё зацікаўлены і рад, гэта кантрабандыст. У выніку, улічваючы тое, што сродкаў, значных сродкаў, асабліва сучасных сродкаў, не хапала для захавання гэтай мяжы, таму кантрабанда там проста квітнела. Максімальна нездарма прыгадваюць славуты прыклад, гэта горад Ракаў, які знаходзіўся ля самай мяжы, але з польскага боку, у якім на той момант было піцейных устаноў публічных дамоў больш, чым у Варшаве. Чаму? Таму што там круціліся грошы, таму што а там, дзе круціліся грошы, там, дзе была кантрабанда, зразумела, ўсё было астатняе. Гэта бандыцкія групоўкі, гэта пастаянныя ваенныя, ну не ваенныя, узброеныя сутыкненні, гэта рыбаўніцтва і гэтак далей, і гэтак далей. Таму вось ён вынік мяжы. Але хтосьці на гэтым зарабляў даволі добрыя грошы, і хтосьці з гэтага сапраўды шмат чаго атрымлівае. А мяжа яна была наглуха зачынена, ці ўсё ж такі можна было перасякаць па Мяжу нейкім можна падставам? было перасякаць, яна ні фінансавых сродкаў, ні тэхнічных магчымасцей не хапала на той момант, каб полностью перакрыць гэтую мяжу. Кантрабандысты, то... А калі мясцовае, хто кантрабандысты? Гэта ў першую чаргу тое ж мясцовае насельніцтва, якое вельмі добра ведае, дзе можна прайсці, як можна прайсці. Усе сцежкі, усе балоты, ўсё вядома. Ну, у выніку зразумела, што там пастаянныя сутыкненні былі. Больш таго, 20-е гады, пачатак 20-х, гэта яшчэ форма барацьбы. У тым ліку форма барацьбы супраць той палітыкі, якая праводзілася на далучаных землях, гэта партызанскі рух. Партызанскі рух, які актыўна падтрымліваўся і з боку савецкае кіраўніцтва, таму што там былі савецкія партызаны, больш таго, там многія будучыя героі Вялікай Айчыннай вайны пачыналі на той момант сваю дзейнасць, у тым ліку партызанскую, той жа Корж, той жа Арлоўскі. Ну, это партызаны-камуністы. Гэта партызаны-камуністы. Акрамя камуністаў там хапала... эсэровскія партызаны, Там які былі... арыентаваліся на ўрад БНР Вацлава Ластовска. І тут яскравая постаць, гэта атаман Скамарох, Герман Шаманюк. Скамарохам яго празвалі, таму што ён працаваў у Маскве, ці служыў у Маскве, дакладней сказаць, знакамітым тэатры Буф, а потым вярнуўся на радзіму на пачатку 20-х і узначаліў партызанскае фарміраванне, якое наводзіла шороху. Яму, скажам, падначалены быў атаман Іван Чорт. Да, так вось. Скамарох, чорт, Да. кампанія. Псевдонімы падбіралі. Скамарох асмельваўся выставляць ультыматумы перад самім Юзефам Пілсудскім. Той же самы Чорт пісаў перад нападам на пастарунак на паліцэйскі ўчастак в Клешшылях, да, пагрозу да гэтых самых паліцэйскіх, да, называючы сябе камандзірам атрада тэрарыстаў, да, і папярэджваў, што калі яны не спыняць здзекі з беларусаў, то яны будуць знішчаны. Называў іх польскай сволач. Таму умовы пачатка 20-х, вось уявіце, кантрабанда, партызанская барацьба супраць польскіх уладаў. А вось партызанская барацьба, атрымліваюцца камуністы і эсэры. Яны у дадзенай сітуацыі разам неяк дзейнічалі? Ці ўсё ж такі у кожнай... Узаемадзеянне было.
Ці у кожнай групы былі свае інтарэсы, і яшчэ паміж гэтым партызанскім рухам яшчэ і сутычкі. Маглі быць і паміж імі. сутычкі, плюс яшчэ пад выглядам партызан маглі актыўна дзейнічаць тыя ж бандфарміраванні мясцовыя, у якіх увогуле ніякіх палітычных мэтаў не было. У іх свае Па мэты, паняццях. кантрабанда і гэтак далей, і кантроль на пэўнай тэрыторыі, таму што навошта туды дапускаць, хаця і не самую лепшую ўладу, але ўладу ўсё роўна, якая павінна быццам парыжскаму міру кантраляваць гэтую тэрыторыю, калі можна на гэтым яшчэ і нажывацца. Ну, не самыя Партызаны простыя сэру ўмовы. падтрымліваў яшчэ літоўскі ўрад, ковенскі ўрад, які ў складаных взаемаадносінах быў з польскім урадам. І фінансавая падтрымка была. Ковенскі, гэта мы зараз кажам пра Ковна, які зараз Каунас. Каунас. Да. І, адпаведна, сувязі былі і з савецкімі спецслужбамі, таму што той же самы Шыманюк-Скамарох потым вяртаецца на тэрыторыю БССР, жыве, працуе. Ну, праўда, лёс яго быў не зайздросны, быў абвінавачаны у побытавым разлажэнні і асуджаны. Ну, ці было там такое? Не, калі ён часта наведваў ракаў, усё магчыма, але Да. мы ж не маем ніякіх доказаў. Да. Таму жыццё там сапраўды кіпела у чымсьці, але варта ўлічваць вось усе гэтыя фактары. Ну, дарэчы, варта ўлічваць яшчэ наконт увогуле адносінаў да польскай улады, менавіта ўлады, мы не будзем абагульніць і казаць, як называць іх палякамі. Польская ўлада таго часу. Адпаведна, пазіцыя пра тое ж, якія адносіны склаліся з мясцовым насельніцтвам, сведчыць хаця б той фактар, што многія актыўныя дзеячы Беларускай Народнай Рэспублікі, якія сталі перад выбарам ці арыентавацца на беларускую савецкую дзяржаўнасць ці на польскі ўрад, усё ж такі абралі першае і змагаліся супраць польскай улады. Гэта вельмі цікавы фактар такі. І зноў-такі, да, мы можам прывесці прыклады прадстаўнікоў нацыянальна-дэмакратычнага руху. Эта плынь захоўвала сваю папулярнасць. Хаця з пэўнага моманту ўжо пракамуністычная плынь вызваленчым руху яна дамінавала. Так вось, нават яе прадстаўнікі нацыянальна-дэмакратычнай плыні, яны эвалюцыянавалі да камуністычнага руху. Той же самы Браніслаў Тарашкевіч, які спачатку рабіў стаўку на легальныя спосабы барацьбы, на парламенцкую форму, які дамогся нават сустрэчы з Юзефам Пілсудскім, і той шмат чаго ім абяцаў у справе падтрымкі беларусаў, беларускай асветы. Урэшце Тарашкевіч эвалюцыянаваў сваіх поглядах, ён узначаліў няхай сабе легальную, да, але пракамуністычную беларускую сялянска-работніцкую грамаду. Ён убачыў, што яго першапачатковыя погляды яны не спрацавалі, да? Што з палякамі дамаўляцца няма сэнсу, яшчэ раз падкрэслю, з польскім урадам. Ну вось, давайте зараз зробім невялічкі перапынак і паглядзім арт-аб'ект. Так, арт-аб'ект, які даследаваў для вас, для нас Артемій Васілевіч. Цикл работ «Афганистан. Боль моя» художник Леонид Исидорович Шакинко посвятил воинам-интернационалистам, смотревшим в глаза опасности и смерти. Это исповедь и горькое покаяние одного человека перед живыми и мертвыми солдатами афганской войны. Всего цикл включает в себя 15 графических работ. Об одной из них поговорим сегодня. Картина «Апокалипсис 20 века» – это приговор всем прошедшим войнам на нашей земле. Война – это всегда кровь и смерть. Это насилие, сиротство, голод, разрушение и слезы. Это искалеченные судьбы и нечеловеческие страдания. Это вечные похоронки. Художник, еще в юности прошедший войну, знавший не понаслышке ужас, боль, разрушение, приносимой войной, сам задавался вопросом: неужели вечно будем устилать землю человеческими костями? И живо осознавал, что земля за миллионы лет, обильно политая человеческой кровью, если не остановиться, однажды сорвется в бездну. Внимательно рассматривая картину, зритель вместе с автором проходит по Афганистану, а вместе с тем по любой стране, где хоть раз случалась война. В этой работе вы увидите начало и конец войны, от первопричины до завершения. Ощущение, вызываемое ею, это бесконечный призыв ко всему человечеству,
люди, опомнитесь. Серия работ «Афганистан. Боль моя» создавалась автором на протяжении нескольких лет, начиная с 1988 года. Работа «Апокалипсис 20 века» была написана в 1996 году. В этом же году художника не стало. Впоследствии коллекция была выкуплена у семьи Министерством культуры Республики Беларусь специально для единственного государственного музея воинов-интернационалистов. Ну, крыху зразумела стала, што з партызанамі, што з бандыцкім ракавым, з кантрабандыстамі, але ўсё ж такі вернемся да простых людзей. Што адбывалася з імі, у якіх, ну, які ў іх склаўся лёс? Якія былі, скажем так, абмежаванні, прыгнёт, што адбывалася? Ну, абмежаванне... Дыскрымінаваліся беларусы пры прыёме на работу. Скажем, нейкія дзяржаўныя органы, амаль немагчыма было уладкавацца нават чалавеку з добрай адукацыяй, калі ён быў свядомым беларусам. Потым абмяжоўваліся грамадзянскія і палітычныя правы. На практыцы нават выбарчыя правы, які, конечно, на ўсё насельніцтва, на грамадзян Рэчы Паспалітай распаўсюджваліся. На практыцы для беларусаў не ўсё было адназначна. У сялян маглі ўзнікаць праблемы, часта ўзнікалі з польскімі ваеннымі каланістамі, асаднікамі, якіх сялілі на заходнебеларускіх землях, каб стварыць такую апору для ўрада. Польскія памешчыкі, якія вярталіся, ці мясцовыя палячаны, да, в асноўным, это былі менавіта такія, яны маглі помсціць тым, хто падтрымліваў савецкую ўладу. Да. Ну і ўвогуле, пасля таго, як у 26-м годзе ў Польшы быў усталяваны аўтарытарны рэжым санацыі, аздараўлення пілсудскага, распачаліся рэпрэсіі супраць іншадумцаў, ну, найперш супраць камуністаў, камсамольцаў і тых беспартыйных актывістаў, якія спачувалі левым ідэям. Звычайнай практыкай было збіццё ў паліцэйскіх участках. Зноў-такі, арышты былі асабліва масавыя ў сувязі з разгромам беларускай сялянска-работніцкай грамады на мяжы 26-27 гадоў. У 31-32 годах сотні беларускіх актывістаў былі кінуты ў турмы і 116 былі пакараны смерцю праз павешанне па прыгаворах надзвычайных судоў. Сялянскія выступленні, хваляванні, яны падаўляліся, у тым ліку з выкарыстаннем войска. Масавыя расправы над людзьмі ўчыняліся, знішалася маёмасць сялян. Ну а сімвалам рэпрэсій з'яўляецца створаны ў 1934 годзе канцэнтрацыйны лагер у дарозе Картузскай. Змяшчалі туды не толькі беларусаў, там былі і палякі, і украінцы, і яўрэі. Па афіцыйных дадзеных беларусаў усяго 6%, але трэба разумець, што, па-першае, некаторых запісвалі палякам, нехта сам запісваўся палякам, спадзяючыся на пэўныя палёгкі. Ну, мы яго называем концлагерам, і ў тыя часы ўжо такое значэнне існавала. Афіцыйна гэта быў лагер ізаляцыі. Так? Іншадумцаў без суда па адміністрацыйным прыгаворы маглі заліваць да 3 месяцаў в гэтым самым лагеры, адпраўлялі як бы на перавыхаванне. Ну, праўда, тэрмін фактычна мог быць не абмежаваны. Кіраўніцтва лагера, калі дапускаў вязень нейкія парушэнні, магло гэты тэрмін працягваць бясконца. Гэта па-першае. Па-другое, гэтыя 3 месяцы станавіліся сапраўдным адам для чалавека, таму што кіраўніцтва лагера ставіла мэту знішчыць асобу, каб ён нават не думаў потым пра барацьбу. Калі потым ужо выходзіць расліна, а не чалавек. Конечно. Якім чынам гэта рабілі? Вось гэтыя кнігі, я, ну, так, Да. просто буду адразу паказваць. Я так разумею, гэта ўспаміны. Да, вязняў тых самых беларусаў. Кніжка выдадзена ў 1969 годзе, але паколькі гэта гістарычныя крыніцы, яны не страцілі сваю каштоўнасць. Зразумела, крыху яны адрозніваюцца ад арыгіналу, які захоўваецца ў Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь, але не фактычна адрозніваюцца. Тут літаратурная апрацоўка тэксту лёгкая прысутнічае.
А факты есть факты. Люди вспоминали то, что было. Так вось, комендантами, як называли надзиральников в этом лагере, служили сапраўдныя садысты. Это были польские полицейские, які праштрафіліся нечым, і іх таксама на перавыхаванне быццам бы, да, накіроўвалі ў гэты лагер. Яны павінны былі сваёй ударнай працы ў двухкойсе, да, Штрафбат. да, як бы выкупіць сваю віну. Лагерныя вароты часта прымушалі вязняў праходзіць на каленях. Той, хто не апускаўся на калені, падвяргаўся жорсткаму збіццю, часам уже потым чалавека заносілі проста. Да, у лагеру гэтым не было асабістых імёнаў, як потым у нацысцкіх канцлагерах. Чалавеку, калі ён паступаў, давалі нумар, і ён павінен быў адгукацца на гэты нумар. Паміж сабою вязні не маглі камунікаваць ніякім чынам. Размаўляць нельга было, нават глядзець у вочы адзін аднаму. Па лагеры можна было перамяшчацца толькі бегам. Часам прапускалі прыбыўшых заняволеных праз калідор, дзе стаялі паліцэйскія з дубінкамі і збівалі гэтых людзей, нават жанчын. І калі жанчына падала, напрыклад, яе ўжо там дабівалі дубінкамі і нагамі, не дай Бог было ўпасці. Потым гэтыя вязні павінны былі прайсці праз каранцін. Бетонная падлога, яе палівалі вадою нават зімою. Прычым трэба было днём стаяць тварам да сцяны, а ўначы можна было паспаць, калі было жаданне, на бетоннай халоднай падлозе. Тэмпература там была ніжэй нуля зімою, а людзі маглі знаходзіцца ў такім каранціне ад некалькіх дзён да некалькіх тыдняў. Прычым першыя дні іх увогуле не кармілі. Вязняў прымушалі выконваць цяжкую фізічную працу. Калі, скажам, у гулагу савецкім людзі нейкую карысную працу ўсё ж такі рабілі. Да? Тут сэнс працы быў давесці да фізічнай знямогі. Маглі пераносіць з месца на месца нейкае каменне. Да? Маглі вазіць на сабе, да? Упрыгалі людзей нейкую павозку, і яны перавозілі нейкія цяжары з месца на месца. Яны маглі зноў-такі кампостную яму утрамбоўваць з дапамогай рыдлёвак, з дапамогай рук, апусціўшыся в эту самую яму. Потым была фізічная муштра ў дадатак да такіх вось бессэнсоўных прац, калі вязні павінны былі, скажам, бегаць, а па загадзе рухнуць на зямлю. І не важна, што там в лужу трэба было ўпасці, напрыклад. Ну і рэгулярнае збіццё. Не так паглядзеў на гэта каменданта, надзіральніка. Не так падумаў, Да, не просто так не падумаў. спадабаўся. Калі нешта пракаментаваў там, адразу ў карцер. Таму зараз гаворка вядзецца пра стварэнне музея ў бярозе картоўскай. Пытанне сапраўды актуальнае, таму што ўмовы былі не самыя лепшыя. Хаця калі казаць пра ўмовы, мы зараз звярнулі ўвагу на тыя, у першую чаргу, палітычныя дзеянні ў рамках нават у межах рэалізацыі палітыкі санацыі, якая пачынаецца ў 26 годзе, гэта ачышчэнне. Ачышчэнне ў першую чаргу ад тых, хто чыі погляды не супадалі з афіцыйнай пазіцыі польскага ўрада на той момант. Але не трэба выпускаць эканамічны бок, таму што калі мы кажам пра ўмовы жыцця тых жа простых сялян, далёка не ўсе траплялі і, на шчасце, не бачылі, што такое бяроза картоўская, таму што жылі далёка дзесьці, не былі заўважаны ў пэўнай дзейнасці, але ўмовы таксама не самыя лепшыя. Зноў ж такі, на той момант заходняя Беларусь гэта эканамічны прыдатак. Гэта, па сутнасці, летнія каланіяльныя землі, адкуль максімальна вывозілі ўсё, што можна. Новага амаль нічога не стваралася, нездарма тыя ж, хаця, можа, прыклады знайсці можна на той момант, нават прыходу замежнага капітала, але гэта дробныя прыклады, і, напэўна, з таго, што было зроблена пазітыўнага, на той момант можна прыгадаць толькі, здаецца, каля 80
кіламетраў чыгункі ад Варапаева да Другі, здаецца. Вось гэта тое, што было створана на той момант. Іншага ў нас прыклада стваральнай працы такой шмат няма. Людзі Калі жылі... мы бачым, да, з канца 20-х гадоў, 30-х гады, першай пяцігодкі, БССР ператвараецца в аграрна-індустрыяльную, з аграрнай краіны, да, з'яўляюцца буйныя прадпрыемствы. Польша не збіралася ствараць нейкую прамысловасць на тэрыторыі заходняй Беларусі. Яна проста выкачвала рэсурсы. І плюс яшчэ... Большасць прадпрыемстваў, да, была невялікая, ад 5 до 20 работнікаў, і, адпаведна, там не вельмі то і дзейнічала працоўнае заканадаўства. Ну, в гэты час высякаліся лясы, высякалася Белавежская пушча, гэта ўсё вывозілася, рэалізоўвалася, таму па сутнасці рэалізоўваліся багацці беларускай зямлі. А мне яшчэ цікавіць такі момант, ну, калі ёсць такая інфармацыя. Вось гэты канцлагер тут зразумела, але як, напрыклад, калі кажам пра мяжу, праз якую можна было ўсё ж такі прайсці, тыя, хто пераходзілі з заходняй Беларусі у БССР, у Саветы, як ставіліся да іх там? Мы цудоўна ведаем, што на той момант таксама Саветы ставіліся да ўсіх як да шпіёнаў, якія прыйшлі, да? Што адбывалася з імі? Яны маглі нармальна жыць, ці таксама была вялікая верагоднасць трапіць у... Па-рознаму. Па-першае, тут трэба, напэўна, адрозніваць перыяды. 20-е гады, калі гэта актыўна падтрымлівалася, зразумела, 30-е, асабліва другая палова 30-х, калі была разгромлена... Ну, там 33-й, першая хваля рэпрэсій, да, потым разгром КПЗБ, калі камуністычная партыя заходняй Беларусі разгромлена ўжо... Тут, зразумела, былі не самае лепшае стаўленне, таму часта мы можам прасачыць нават эміграцыю, калі тут немагчыма было жыць, а жыць было сапраўды цяжка. Гэта эканамічны прыдатак, занядбаны, самы адсталы прыдатак, а плюс яшчэ 29-32 гэта сусветны эканамічны крызіс, які абрушыў усё, што толькі можна, абрынуў усё, што толькі можна, а тут і без таго не былі самыя лепшыя умовы, яны сталі яшчэ значна горшыя. Ну, прыкладаў лічбы прыводзіць не будзем, тут трэба іх шукаць, але яны ёсць і яны ўражваюць, калі глядзець, таму што іх проста шмат у розных галінах. Таму вось гэтыя умовы яны адбіваліся. Ну, а, дарэчы, калі прыгадалі камуністычную партыю заходняй Беларусі... У 23-м годзе она была створана, прычым адразу ўвайшло яе каля 500 чалавек, а ўжо праз некалькі гадоў, на 27-й год, там налічвалася звыш 3000. Прычым каля трэці рэгулярна знаходзілася ў польскіх турмах і тоже бярузе картузкай. Всяго до 10 000 вязняў прайшлі праз яе, но асабліва ў 39-м годзе вялікае напаўненне было. Ну, яе можна прывязаць да Віцебшчыны ўжо. Вось калі што, камуністычную партыю заходняй Беларусі мы можам смела прывязваць. Таму што тут адбыўся першы з'езд. Прычым самае цікавае, ён адбыўся не ў заходняй частцы, ну, зразумела, што былі... Ну, зразумела, чаму не ў заходняй. Таму што, але адбыўся ён у сучасным Аршанскім раёне, гэта Высокая, у сядзібе, былой сядзібе Макшыцкіх, якая па сённяшні дзень існуе. Пра яе мы казалі нават тут у эфіры, таму што гаспадар, уласнік яе гатовы рэалізаваць зараз. Гэта калі што мы дадаткова праводзім яшчэ рэкламу, не выкарыстоўваем іх. Прычым, што характэрна, падрыхтоўка, калі велася, паступова людзі пераходзілі мяжу з заходняй Беларусі, іх збіралі спачатку ў Мінску, потым у Воршутэц перавезлі, так было. Яны нават не ведалі, ім не называлі тое месца, дзе будзе гэты з'езд адбывацца. Усё было в абстаноўцы строгай сакрэтнасці. У ніякіх дакументах не адлюстравана месца правядзення, гэта ўжо пазней, пасляваенны час, удзельнікі з'езду, які засталіся ў жывых, вызначыліся па фотаздымках, што вось менавіта тут адбываўся з'езд. Ну, дарэчы, калі мы закранулі партыйнае жыццё, проста хацелася звярнуць увагу яшчэ на адну палітычную арганізацыю, якая сёння гучала, але чымсьці яна была даволі унікальнай, значнай не толькі для заходняй Беларусі, але можна нават казаць у агульнасусветным кантэксце, гэта беларуская сялянская работніцкая грамада. Тая палітычная сіла, якая пэўны час афіцыйна існавала ў заходняй Беларусі, якая налічвала у сваіх шэрагах каля 100 000 чалавек.
лічба велізарная для свайго часу, нават у параўнанні з афіцыйнымі партыямі, якія трымалі ўладу ў тых ці іншых, трымалі ўладу, не значыцца, што там была адна партыя. У шматпартыйных краінах, у некаторых вядучых партыях столькі людзей не было. А гэта партыя нацыянальнай меншасці ў складзе якраз міжваенны Польшы. Таму беларусы змагаліся за свае правы нацыянальныя, за права мець сваю школу, за права вучыцца на сваёй зямлі, на сваёй мове, выдавалі газеты. Все ж таки, да, мы показываем вось жыццё Беларусі. Выходзіла 3 разы ў тыдзень, дарэчы, і вось бачым змаганне за родную школу ёсць. Ну, калі ўжо прынеслі, трэба ж... Гэта ж падпольна было, так? Гэта нельга было так часта набыць у... Ну, там атрымлівалася таксама хвалямі. Што датычыцца школьніцтва, дарэчы, дзяржава не падтрымлівала, школы беларускія адкрываліся на прыватныя сродкі, але каб атрымаць дазвол, трэба было збіраць подпісы бацькоў. І трэба было сабраць 40 подпісаў за навучанне на беларускай мове. За навучанне на польскай было дастаткова 20. Ну, плюс польскія школы, конечно, падтрымліваліся. І выніку беларускіх школ не засталося на 38-39 год. Збіраліся. Атрымалася, што за ўвесь гэты перыяд школы, колькасць школ і навучальных устаноў увогуле скарачалася. Да, часам іх зачынялі, потым яны з'яўляліся зноў, потым зноў зачынялі. Былі і беларускія гімназіі пэўны час. А што датычыць друку, тое ж самае. Мы назіраем, да, зачынялі беларускія перыядычныя выданні, штрафавалі друкарні, дзе яны выходзілі. Але зноў-такі іх імкнуліся аднавіць. І легальныя былі выданні. І вершкупалы тут ёсць. Ну і, дарэчы, заходняя Беларусь, гэта і росквіт беларускай культуры. І вось што характэрна, на што я хочу звярнуць увагу. Фарміраванне нацыянальнай самасвядомасці. У БССР 20-е гады палітыка беларусізацыі гэтаму спрыяла. Людзі пабачылі, што людская мова такая ж, што беларуская мова такая ж людская і панская, прабачце, да? Пра што пісаў яшчэ Францішак Багушевіч в канцы 19 стагоддзя, таму што першыя асобы ў БССР размаўлялі па-беларуску, друк на беларускай мове, адукацыя на беларускай мове і гэтак далей. В заходняй Беларусі супрацьлеглая сітуацыя, ўсё беларускае выціскаецца, за гэта караюць. Але калі адны паддаліся паланізацыі, ім было так зручнее жыць, запісацца палякам, да? А іншыя наадварот. Яны былі абураны такой палітыкай, яны сталі адчуваць сябе беларусамі, сталі змагацца за свае правы. І заходняя Беларусь, гэта яшчэ і росквіт беларускай культуры, тым ліку якраз паэзіі. Тут у нас ёсць кніжачка Піліпа Пестрака. Да, выбраныя творы, кніжачка пасляваенная, там з аўтографам аўтара, беларускаму паэту Антону Бялевічу, можете паказаць. Да, ну, вершы Пестрака з мастацкага пункту погляду, я б сказаў, што, можа, не вельмі дасканалыя, хаця вельмі шчырыя, і гэта вершы, якія клічуць да барацьбы. А вось паэт высокага ўзроўня, еўрапейскага ўзроўня, які недаацэнены, Максім Танк, да? Ён таксама пачынае сваю творчасць у заходнебеларускі перыяд. Ён таксама стварае шэраг шэдэўраў. І ў тым ліку дасканалых па форме таксама вершаў змагання і паэмаў. Ён, як і Пестрак, дарэчы, праходзіць праз польскія турмы. Все ж таки, як цікава адбываецца, забараняюць навучанне, але ўздым у літаратуры. Забараняюць што-небудзь яшчэ, але таксама гэта выклікае нейкі новы ўздым. Калі ёсць аўтары, калі яны здольныя выконваць сваю ролю, яны ўсё роўна будуць пісаць, яны будуць тварыць творы. Ну, гэта ўсё, што мы вось зараз сказалі, гэта ў прынцыпе да таго, чаму 17 верасня 1939 года ўсё ж такі абсалютная большасць жыхароў заходняй Беларусі сустракалі чырвоную армію як вызваліцель. І зноў ж такі, мы не будзем скідваць тое, што такое 30-е годы ў Савецкім Саюзе, але ўсё роўна гэта ўспрымалася на фоне таго, што адбывалася, гэта ўспрымалася, як прыйшлі свае. Пры ўсіх нюансах, якія маглі быць на той момант. Таму 17 верасня... У першую чаргу, напэўна, што тое, што былі падзелены сем'і, роды, якія маглі нарэшце... Былі падзелены сем'і, людзі ў доўгі час знаходзіліся не ў самых спрыяльных эканамічных умовах.
Ну, зразумела, што эканамічныя умовы маглі быць паўсюдна не самыя лепшыя, асабліва ў той перыяд, асабліва калі пачыналася другая сусветная вайна, але тым не менш усё ж такі фактаў актыўнага супраціўлення чырвонай арміі нават з боку польскай арміі нездарма быў нават загад Маршала Рыцліглы. не ўступаць у сутыкненні толькі ў самых крайніх выпадках. Таму да, ёсць штурм Гродна, той жа даволі, скажем так, это даволі цяжкія баі былі для чырвонай арміі, для той же польскай арміі, дакладней арміі другой Рэчы Паспалітай, назовем яе больш так, але гэта адзінкавыя факты. У абсалютнай большасці ўсё ж такі адкрытага сутыкнення не было, таму што па стане на 17 верасня, па сутнасці, польскі ўрад ужо не кантраляваў тэрыторыю Польшы, таму што значная частка яе была занята нямецкімі войскамі, і зразумела, што пытанне стаяла толькі пра вяртанне заходнебеларускіх і зямель заходняй Украіны хаця б дзеля той мэты, каб уз'яднаць беларускі і украінскі народ у межах адной дзяржавы. Вось, дарэчы, зборнік дакументаў, падрыхтаваны прафесарам Владзімірам Фёдоровичам Ладасевым, выдадзены ў 2004 годзе ў Беларускім дзяржаўным універсітэце. Беларуская нацыя з'яднання. Вы зараз сказалі пра заходнюю Украіну, але там усё ж такі працэсы іншым чынам адбываліся. Ці Працэсы чымсьці падобныя. І ўвогуле, каб адчуць эпоху, я нават прапаную, магчыма, фотаздымкі паказаць, таму што у нас ёсць засталося зусім не так шмат часу, а фотаздымкаў проста каб паглядзець, вось гэта ўжо падзеі 39-го. Да, панскую зямлю. Гэта прыход чырвонаармейцаў, верасень 39-го года. Ну і проста нават паглядзець на твары людзей, як гэта ўсё ўспрымалася. Гэта вось бяроза картузская. Адзін з фотаздымкаў, які... Яна праіснавала нават да 39-го года? Менавіта так. Вось таксама будынак манастыра было. І фактычна вязні самі сябе вызвалілі. Вось гэта ўсё працягвалася 18 год, так? З 21 па 39, амаль... Народны сход заходняй Беларусі ад Беластоку. Ну, гэта... Амаль цэлае пакаленне, так? Цэлае пакаленне, даволі працяглы перыяд у гісторыі, калі сапраўды Беларусь была падзелена. Паўнамоцная дэлегацыя народнага сходу ў Маскве. А вось простыя жыхары таго часу мы бачым, што... Лапці плятуць. Вось зноў-такі сялянская сям'я. Сялянская сям'я. Беларуская, это з Палесі. Гаспадарка сялянская мела ў значнай ступені натуральны характар. Усё неабходнае выраблялася і спажывалася ў гэтай гаспадарцы. Грошы часам незначную ролю адыгрывалі. Ну, часам кажуць, ёсць такая тэндэнцыя казаць, за панам сярод сялян было лепей, але зноў ж такі лепей гэта была вёска яшчэ па сутнасці 19 стагоддзя. Яна ўжо ніяк не ўпісвалася ў тыя эканамічныя рэаліі, якія склаліся на той момант, таму пытанне было не эканамічнае, пытанне было галоўна палітычнае дзеля таго, каб завяршыць збіранне беларускага народа і ўсіх народаў, якія насяляюць тэрыторыю сучаснай Беларусі і мірна жывуць разам з тытульнай нацыі ў межах адной дзяржавы. І гэта было рэалізавана праз тыя падзеі 39-го года. Дзякуй за цікавыя факты, за аповед. Час выйшаў ужо. Мы сустрэнемся ўжо ў кастрычніку з курсамі з новымі. Ну і на гэтым будзем развітвацца. Так, ну, сапраўды карысна пагартаць старонкі гісторыі, таму нашы курсы будуць працягвацца. Зараз будзе музычны нумар, і сёння гэта дзіцячая музычная студыя «Альтанка». Нясумнага вечара і пабачымся пакуль.
жала, а дзяўчына жыта жала, а дзяўчына жыта жала. Ты на ясе паглядала, ці ты яс, ці ты не, ці ты яс, ці ты не, ці ты яс, ці ты не. Спадабаўся ты мне, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кинул яська косить, кинул яська косить, кинул яська косить. Пошел мамку просить, Люба, мамка моя, Люба, мамка моя, Люба, мамка моя. Поженишь ты меня, ты горишь, Станиславу, ты горишь, Станиславу, ты горишь, Станиславу. Как все дело на всю лаву. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Станиславу не хочу, Станиславу не хочу, Станиславу не хочу. Пол на лаву не сажу. Ты горишь, ты Анину, ты горишь, ты Анину, ты горишь, ты Анину. Працавітую дзяўчыну. Косил ясь конюшину, косил ясь конюшину, косил ясь конюшину. Поглядал на дзяўчыну, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Thank you.